Польшча і Ісландыя падтрымалі стварэнне спецыяльнага трыбуналу датычна злачынства агрэсіі Расіі і Беларусі супраць Украіны. Пра гэта паведаміў міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сібіга. Паводле яго, гэта пераломны момант, бо ўжо сабраная мінімальная колькасць краінаў неабходная, каб вынесці пагадненне на галасаванне ў Радзе Еўропы. Цяпер 17 дзяржаваў пацвердзілі гатовасць далучыцца да працэсу. Гэта юрыдычны парог, пасля якога пагадненні могуць разгледзець на ўзроўні камітэту міністраў Рады Еўропы. Паседжанне запланаванае на сярэдзіну траўня ў Кішынёве. Паводле украінскага боку гаворка ідзе пра стварэнне механізму, што дазволіць прыцягнуць да адказнасці палітычнае і вайсковае кіраўніцтва за сам факт агрэсіі супраць Украіны. Пры гэтым у дакументах Рады Еўропы ўжо замацавана, што юрысдыкцыя будучага трыбуналу можа распаўсюджвацца і на беларускія ўлады. Гэта не адзіны міжнародны юрыдычны ціск на Менск. У міжнародным крымінальным судзе ў Газе ўжо разглядаюцца матэрыялы супраць Лукашэнкі і ягонага атачэння, якія звязаныя з магчымымі злачынствамі супраць чалавечнасці і вывазам украінскіх дзяцей. Так, з намі на відэасувязі знаходзіцца Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета, ну і палітык, які ў дэмакратычных сілах збольшага і адказвае за ўзнаўленне справядлівасці. Вітаем вас. Беларусі. Вечар добры вам, спадар Павел. Добрый вечер, вітаю вас. Польшча і Ісландыя далучыліся, і фактычна сабраная вось эта мінімальная колькасць краін для запуску працэдуры. Што гэта мяняе ўжо цяпер, спадар Павел? Ну, сапраўды гэта чарговы вырашальны крок, які накіраваны на дасягненне правасуддзя. Давайте трошки пра гісторыю. 25 чэрвеня мінулага года прэзідэнт Украіны Зеленскі і генеральны сакратар Савета Еўропы Ален Берсе падпісалі пагадненне аб стварэнні спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Дарэчы, вельмі важна, каб зараз назбіраць дастатковую колькасць краінаў, а гэтая колькасць акрэсліваецца лічбай 17 краінаў, якія гатовы далучыцца да пагаднення аб стварэнні камітэта па кіраванню спецыяльнага трыбунала. І галасаванне па гэтаму пагадненню адбудзецца 14-15 мая ў Кішынёве. І вось 17 краін павінны былі напярэдадні гэтага паседжання пацвердзіць, што так, яны сапраўды гатовы далучыцца да дзейнасці, да падпісання, узгаднення працы гэтага камітэта па кіраванню спецыяльнага трыбунала. І вось Польша і Ісландыя сталі такім чынам 16 і 17 краіны. Мы пра гэта размаўлялі разам з генеральным дырэктарам па правах чалавека і правасуддзю Савета Еўропы, з якім я сустракаўся даслоўна 2 красавіка ў Страсбургу, Джан-Лук Эспазіта. І ён тады мне сказаў, калі мы зможам набраць гэтых 17 краін, то фактычна на заўтра мы можам пачынаць працаваць уже конкретно над дзейнасцю спецыяльнага трыбунала. Раней яшчэ прэзідэнт Зеленскі акрэсліваў, што он разлічвае, што ўжо функцыянальна будзе працаваць спецыяльны трыбунал адказ за агрэсію ў 2027 годзе. Так што мне здаецца, што ўсё ідзе вельмі добра. Спадзяемся, што адбудзецца гэтае галасаванне на камітэце міністраў Савета Еўропы ў Кішынёве. Гэтыя краіны далучацца. Пасля гэтага будзе ратыфікацыя ў парламентах гэтых краін. Гэта таксама нейкі час патрэбны. Спадзяемся, што это адбудзецца на працягу 26 года. Будзе акрэслівацца бюджэт спецыяльнага трыбунала і зразумела, ўжо будуць з'яўляцца пазней прокуроры і суддзі спецыяльнага трыбунала. Што тычыцца Лукашэнкі. Так што вось гэта сапраўды такі вельмі важны юрыдычны крок на тое, каб спецтрыбунал у наступным годзе рэальна пачаў працаваць, збіраць, акумуляваць доказы, аналізаваць і рыхтаваць абвінавачваючыя заключэнні, у тым ліку адносна да Лукашэнкі. Вось часта нас беларусы і беларускі пытаюць, па што Коордынацыйная рада. І вось я як член Коордынацыйнай рады, і дзякуючы гэтаму, што нас абралі, маю права быць членам дэлегацыі, афіцыйнай дэлегацыі Коордынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы у мінулым годзе 10 красавіка унёс папраўку ў адпаведную рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Не з першай спробы, прызнаюся сёння. Спачатку супраць выступіла украінская дэлегацыя, што для мяне было дзіўна, і яна не прайшла першае галасаванне ў юрыдычным камітэце парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Тады яны матывавалі гэта тым, што яны не хацелі
каб гэта было раздражненнем для іншых краін, якія маглі бы падтрымаць стварэнне спецтрыбунала, але ўсё ж таки, дзякуючы нашай палітычнай працы дэлегацыі, нам удалося пераканаць, і наступнага дня папраўка прайшла, і за яе прагаласавала 100 дэлегатаў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Так вось у гэтай папраўкі якраз прапісана, што юрысдыкцыя спецыяльнага трыбунала павінна распаўсюджвацца на злачынства агрэсіі, якія здзейснены так званым кіраўніцтвам Беларусі. Такім чынам, Лукашенко і яго хаўруснікі знаходзяцца ўжо юрыдычна ў фокусе спецыяльнага трыбунала, які вось-вось ужо пачне працаваць. А дзеля таго, каб яму было лягчэй працаваць, наша каманда Народнае антыкрызіснае ўпраўленне зараз збірае, аналізуе, акумулюе і прававым чынам афармляе ўсе доказы здзяйснення гэтага злачынства. І пра гэта я таксама размаўляў з гендырэктарам па правах чалавека і правасуддзю Савета Еўропы 2 красавіка. Каму мы можам перадаць гэтыя доказы? І мы дамовіліся, што на сённяшні дзень мы можам перадаваць іх Генеральнай пракуратуры Украіны, а калі ўжо будзе спецтрыбунал, адпаведна мы зможам перадаваць ужо і ў сам спецыяльны трыбунал. Так што гэта добрая навіна для ўсіх тых, хто верыць у правасуддзе. Зразумела, гэта не адзін дзень, можа, гэта зойме пару гадоў, але ўсё ж такі гэтыя прававыя юрыдычныя крокі трэба нам праходзіць. Але цяпер там фігуруе так у паперах тых першасных базавых, пра якія вы кажаце, не канкрэтна Беларусь, дзяржава, якая будзе несці адказнасць за гэта, а менавіта Лукашенко ці там некая група асоб, так званае кіраўніцтва, так, як вы кажаце. Бо тут пытанне, хто будзе несці адказнасць? Дзяржава Беларусь, то бок краіна ці канкрэтныя людзі? Спецтрыбунал з'яўляецца міжнародным інстытутам. Гэта не нацыянальны інстытут. Ён не створаны Украінай. І тут не будзе прымяняцца украінскае заканадаўства. Тут будзе прымацца міжнароднае права і будзе зроблена спасылка ў дакументах па стварэнні спецтрыбунала на адпаведныя рэзалюцыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якую так любіць Лукашенко. Так вось, ёсць рэзалюцыя 3314 Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якая вельмі дакладна кваліфікуе, што з'яўляецца актам агрэсіі. Актам агрэсіі з'яўляецца прадстаўленне тэрыторыі для замежнай арміі для ажыццяўлення агрэсіі ў адносінах да трэцяй краіны. Што было зроблена менавіта персанальна, гэтае рашэнне, Александром Лукашенко. Што забяспечвалі міністр абароны, таксама камандуючы радамі войскаў на тэрыторыі Беларусі. Я не хацеў бы тут акрэсліваць пералік тых асобаў, якія могуць трапіць пад расследаванне спецыяльнага трыбунала, але ён можа быць як малым, так можа быць даволі шырокім, гэты пералік. Ну, тэарэтычна можа і старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Іванович Крук, якога добра ведаю, які тады якраз і сёння з'яўляецца кіраўніком вобласці і прадстаўляе інфраструктуру. Адказнасць будзе тут насіць персанальны характар за гэтае ваеннае злачынства агрэсіі. Так што у фокусе будзе Лукашенко і яго хаўруснікі. Гэта не справа супраць дзяржавы. Ну вось вы кажаце, да, што пра прадстаўленне тэрыторыі сваёй, так, інфраструктуры. У кубе рэдактароў выкладчык Акадэміі кіравання пры прэзідэнце, палітолог, намеснік нават кафедры там паліталогіі, спадар Вадзім Ялфімаў днямі заявіў, мог бы вам запярэчыць, я ягонымі словамі. Давайте уточним еще и юридически. Российские войска уходили с белорусской территории, а куда они уходили, это не наша проблема. Так что с юридической точки зрения к белорусской стороне придраться просто невозможно. Ну а вы придираетесь, спадар Павел. Я не придираюся, про это кажа міжнароднае права. Я спасылаюся на резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН 3314. Яшчэ раз. Прадстаўленне тэрыторыі для замежнай арміі, для агрэсіі супраць суседняй дзяржавы. Хто гэтае рашэнне рэалізаваў? Хто прыняў гэтае рашэнне? Менавіта Лукашенко. І хто рэалізоўваў гэта рашэнне? Вышэйшае военно-палітычнае кіраўніцтва Беларусі. Гэтую легенду і байку, гэты Ялфімаў ці Ефімаў, як вы сказалі, няхай захавае для сябе, будзе, можа, сваім унукам-праўнукам расказваць. Гэтую легенду прыдумаў сам Лукашенко, які неаднойчы прапагандысцкі гэта паўтараў, кажучы, так, а я ж не ведаў, куды яны пойдуць. Я думаў, што яны з вучэннем пойдуць там на далёкі ўсход, нават такое гучала, але дарогай пайшлі праз Кіеў. Ну, гэта смеху варта. Тады спадар Ефімаў падкрэслівае, што Лукашенко нуль
без палачкі. Бо калі ён не разумее, што ў яго робіць замежнае войска на тэрыторыі Беларусі, чаму гэтаму замежнаму войску яго генералы прадставілі ўсю ваенную інфраструктуру, чаму старшыні аблвыканкамаў прадоставілі ўсю неабходную грамадзянскую інфраструктуру, чаму пагранічны камітэт, старшыня пагранічнага камітэта ЛАПО адкрыў шлагбаумы на мяжы беларуска-украінскай. Узнікае пытанне да гаспадара Ефімова, а хто ж такі тады Лукашенко? Статыст, які знаходзіцца і сядзіць у сваім палацы ў Мінску. Ну, ён жа ніколі не пацвердзіць, што Лукашенко статыст. Значыць, ён прымаў гэта рашэнне і доказаў гэта дастаткова. Акт агрэсіі не ажыццяўляўся на працягу гадзіны, хвіліны, ну, няхай некалькі гадзін. Гэта было месяцы. Практычна год можна там прааналізаваць. Калі інфраструктура дарожная, чыгуначная была выкарыстана, калі адкрываліся памежныя пераходы, а пазней паветраная прастора, ваенныя і грамадзянскія аэрадромы, з якіх стартавалі самалёты расійскай авіяцыі, ВКС, і бамбардзіравалі тэрыторыю Украіны. Так што, ну, прабачце, гэта ўсё для сваіх унукаў няхай расказвае. Так, пускі іскандэраў яшчэ былі да кастрычніка 22-го года, бадай што. Гаспадар Павел, вы назвалі лічбу дзяржаваў 17 як мінімальную неабходную для стварэння камітэту кіравання трыбуналам, але ці гэта канчатковая лічба, або ўсё ж такі да трыбуналу могуць далучацца іншыя дзяржавы, каб у будучым мець магчымасць распаўсюджваць той жа ордар для Лукашэнкі, каб ініцыятыва не выглядала выключна вось як 17 краінаў еўрапейскіх. Ці вядуцца гэтыя размовы? Да, безумоўна, вось якраз падчас нашай сустрэчы ў Страсбургу з Джан-Лука Эспазіта, генеральным дырэктарам па правах чалавека, які персанальна адказвае за стварэнне спецыяльнай трыбунала, мы абмяркоўвалі гэтую сітуацыю і казалі, што вельмі важна, каб да гэтай ініцыятывы далучылася як мага больш краін-членаў Савета Еўропы, бо менавіта Савета Еўропы стаіць як орган, які з'яўляецца крыніцай, ініцыятарам, матыватарам стварэння гэтага спецыяльнага трыбунала. Гэта вельмі павышае роль Савета Еўропы. І тое, што мы маем там сваіх прадстаўнікоў, дэлегацыю, гэта вельмі важна. Але гэта не павінна тычыцца толькі еўрапейскага рэгіёна. Гэта павінна тычыцца краін усіх у свеце. Так што да гэтага дакумента могуць далучацца і іншыя краіны. І пра гэта кажа, дарэчы, у сваёй публікацыі міністр замежных спраў Сібіга. З другого боку, Джан-Лук Эспазіта звярнуўся да мяне і да Светланы Ціханаўскай, да прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, каб мы лабавалі падчас нашых сустрэч з прадстаўнікамі дэмакратычных краін, краін, якія выступаюць за правасуддзе у сувязі з здзяйсненнем акта агрэсіі, лабавалі далучацца да спецыяльнага трыбунала, да гэтага кіруючага камітэта спецыяльнага трыбунала, каб як магло больш краін магло ажыццяўляць пераслед пазнейшы ў адносінах тых асобаў, у якіх будзе складзена абвінавачваючае заключэнне. Тое, што абвінавачванне з'явіцца ў адносінах Лукашэнкі, у мяне сумневаў няма. Пытанне толькі часу, як доўга нам трэба будзе чакаць. Але пагадзіцеся, што калі нават суседняя Украіна ўжо будзе абвесціць яго ў вышук і разам яго генералаў, гэта таксама трыгерыць чыноўнічы апарат. Хтосьці будзе песімістычна казаць, што калі гэта адбудзецца. Мне здаецца, людзі дзеляцца на песімістаў і аптымістаў. А ёсць людзі, якія проста працуюць. Працуюць дзеля таго, каб аптымістычны сцэнар у кантэксце правасуддзя быў ажыццёўлены. Мы проста працуем на тое, каб гэта адбылося. Вось і НАУ цяпер працуе, збірае доказы гэтых злачынстваў, агрэсіі. Можа быць, распавядзіце пра некаторыя факты, якія ўжо з'яўляюцца ключавымі для будучых абвінавачанняў, і хто яшчэ можа дапамагчы з прадстаўленнем, са зборам вам доказаў злачынстваў? Я думаю, што вялікую працу праводзілі і іншыя нашы ініцыятывы. Гэта і беларускі гаюн, на жаль, які зараз знаходзіцца ў такой вельмі крытычнай сітуацыі, пераследу. Гэта, канешне, і Айсанс, гэта і Белпол. Я думаю, шмат якія арганізацыі давалі інфармацыю. Пытанне зараз гэта ўсё сабраць, акумуляваць, прававым чынам аформіць і перадаць Генеральнай пракуратуры Украіны, калі мы гэта будзем рабіць сёння ці заўтра, а паслязаўтра, напрыклад, 2027 год, гэта можа быць перададзена ўжо самому спецтрыбуналу, пракурорам, якія будуць весці расследаванне ў адносінах злачынства, здзейсненага Лукашэнкам яго хаўруснікамі. Пакуль, можа, пра нейкія факты я не хацеў бы казаць, але мы абавязкова, калі завершым гэты этап працы, бо працы-то шмат, на жаль жа, агрэсія маштабнейшая,
найбольшая, да, у гісторыі 21 стагоддзя самая вялікая, мы абавязкова гледачам Белсата тое, што магчыма, распавядзем. Бо, конечно, разумееце, калі мы штосьці расказваем, прапаганда, прабачце, не прапаганда, сам рэжым, ён будзе фармулировать шляхі абароны дзеля таго, каб пазбегнуць адказнасці. Пагадзіцеся, я думаю, большасць гледачоў Белсата хацела, каб адказнасць усё ж таки наступіла. Ну, як мінімум, было абвінавачванне, і Лукашенко фактычна можа прэтэндаваць на 3 ордеры на арышт. Ну, мы, ведаеце, займаемся справай адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці у рамках міжнароднага крымінальнага суда, і тут вялікі крок зроблены, пачата ўжо афіцыйнае расследаванне за злачынствы, звязаныя з вывазам незаконных украінскіх дзяцей-сірот з тэрыторыі акупаванай Украіны ў Беларусі індактрынацыі. Там ужо ёсць крымінальная справа, і доказаў вельмі шмат перададзена. І вось і гэта 2 ордеры. 3 ордер на арышт можа быць выданы спецыяльным трыбуналам адказ за агрэсію. Лукашенко хацеў завершыць сваю кар'еру такім пераможцам, стваральнікам, а ён завершыць сваю кар'еру, спадзяюся, вельмі спадзяюся, з 3 ордерамі на арышт, ну і той чалавек, які будзе адказваць за злачынства. У гэта веру, на гэта і працуем.